Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма нашай гутаркі – конкурс паслушэнства. Сёння мы пагаворым пра жанчын. Жанчына – дзіўнае стварэнне. Яе сіла ў слабасці. Яе слабасць – жыццёвая неабходнасць. Яна стала лепшым божым падарункам для мужчыны. Існуе мексіканская прымаўка «Дом стаіць не на зямлі, а на жанчыне». Сапраўды, ад яе шмат што залежыць. Для вядомага мастака Марка Шагала яго жонка Белла была музай. Для майго дзядулі бабуля была апорай. Я не уяўляю сабе, як можна было б марыць, планаваць і ажыццяўляць задуманае, калі б не жанчыны. Нездарма кажуць, што за кожным паспяховым мужчынай стаіць вялікая жанчына. Ёй Бог адвёў ролю дапаможніцы. І гэта не пакаранне, а дабраславенне. Хтосьці дакладна заўважыў, што белку ў коле трэба перыядычна выгульваць. На жаль, мужчыны не разумеюць цяжар жаночай працы. На іх ляжыць вялікі груз адказнасці за дом і дзяцей. А дэкрэтны адпачынак – здзеклівая фармулёўка, якую, напэўна, прыдумалі мужчыны. Таму знаходзіць словы падзякі важна і каштоўна. Вядома, любая жанчына жадае выглядаць прыгожай у вачах мужчыны. На што толькі яна не ідзе дзеля гэтага. Рана ўстае, ахвяруе часам, сіламі, сродкамі. Оскар Уайлд пісаў: «Прыгажосць у вачах таго, хто глядзіць». Мужчына павінен пакахаць першым чынам сэрца жанчыны. Апостол Пётр пісаў, што каштоўна ўнутранае ўтрыманне, а не знешнасць. Час ідзе, змяняецца постаць, з'яўляюцца сівізна і маршчынкі, можна ўчыніць бунт супраць гадзінкавай стрэлкі, а можна пагадзіцца з рэальнасцю і засяродзіцца на сэрцы. Ці можа мужчына зразумець жанчыну? Час ад часу. Нядаўна прачытаў: «Калі ты аднойчы зразумееш, чаму круглую піцу пакуюць у квадратную скрынку, а ядуць, наразаючы трыкутнікамі, то ты навучышся разумець жанчыну». Нават мама Саламона, калі навучала сына, казала: «Жанчына адчувае, што занятак яе добры. Яе жыццё – спляценне пачуццяў і эмоцый». Ці можа мужчына быць карысным жанчыне? Заўсёды. Любоў Павел называў сукупнасцю дасканаласці. Да любові, падобнай на любоў Хрыста, заклікаў апостал сваіх слухачоў і чытачоў. Мы, мужчыны, патрэбныя нашым бабулям, мамам, жонкам, дочкам, унучкам. Ім неабходна моцнае плячо, а часам уважлівыя вушы. Я прыгадваю, як сядзеў у кабінеце насупраць адной жанчыны. З ёй працягвалі кантракт, але яна жадала скінуць сябе груз адказнасці і з кіраўніка ператварыцца ў падначаленага. Змяніць кіраўніцтва установай на творчую працу. Ніхто яе не падтрымліваў, яна раілася са мной. Я уважліва слухаў і ухваляльна згаджаўся. Сказаў некалькі слоў пра тое, што на яе баку. Праз некаторы час планы ажыццявіліся, мы сябруем. Нядаўна я даведаўся, што быў для яе вялікай падтрымкай менавіта ў той момант. Часам наша любоў можа быць іншай. Пра яе Цючаў пісаў: «О, как убийственно мы любим». Біблія заклікае нас да любові уплывовай і стваральнай. Яна павінна быць як вертыкальнай да Бога, так і гарызантальнай да людзей. Вось чаму тэма «Конкурс паслушэнства», а менавіта блізкія ўзаемаадносіны з Богам, вельмі важныя. Біблейскія прыклады жанчын, якія быццам удзельнічаюць у розных конкурсах, нагадваюць пра гэта. Конкурс непаслушэнства. Мне на ўспамін прыходзяць дзве жанчыны – Ева і жонка Лота. Забаронены плод і забаронены позірк. Рашэнні, якія змянілі жыццё іх сем'яў. Конкурс незадаволенасці. Я паддаў першае месца Рахіль,
каханай жонцы вядомага ўсім патрыярха. Яе словы да Якава ўразаюцца ў памяць: «Дай мне дзіця, інакш я памру». Конкурс спакусы. Даліда, якая пазбавіла Саламона сілы. Версавія, якая пазбавіла Давіда шматлікіх дабраславенняў. Конкурс жорсткасці. Бясспрэчна, на гэту ролю падыходзяць і Ірадзіада з дачкой. Яны прасілі ў Ірада на блюдзе галаву Яна Хрысціцеля. Конкурс прыгажосці выйграла Эсфір. Конкурс веры – Рахав блудніца. Конкурс на самую разумную – Авігея. Конкурс гасціннасці – Марфа. Конкурс набожнасці – Марыя, зямная маці Ісуса Хрыста. Біблія праўдзіва распавядае пра жанчын і іхнія слабасці, і яна узвышае і асуджае жанчыну. Але Бог, у якога мы верым, нават крывымі лініямі піша прама. Нядаўна я быў на адной жаночай сустрэчы. Да яе ўсе ўдзельніцы ў розным узросце паўдзельнічалі ў апытанні, якое закранала праблемныя сферы, унутраныя і вонкавыя. Я вылучыў 3 асноўных: страх, нявызначанасць, якасць жыцця. Мы паспрабуем паглядзець на іх у кантэксце адносінаў з Богам. Чуў выраз, што паслухмянства Богу – гэта самы вялікі поспех жанчыны. Таму прапаную паўдзельнічаць у конкурсе паслухмянства. Калі мы з сям'ёй жылі ў Санкт-Петербургу, то пазнаёміліся з адной цудоўнай жанчынай. Яна з Украіны. Стала для нас другой маці. Яна моцна любіла дачку і кахала мужа. Па-хрысціянскі ставілася да людзей. Але больш за ўсё любіла Господа. У гэтым была яе унутраная сіла. Я думаю, што жанчына па-сапраўднаму моцная, калі заўсёды знаходзіцца за спіной вялікага Бога. Тады што рабіць са страхам? Наша дачка перажывала розныя перыяды. Ёй цяжка давалася матэматыка, і яна яе баялася. Звяртала ўвагу на словы і думкі аднакласнікаў. Перажывала, што лекі не дапамогуць. Страх – гэта пакута. Ён паралізуе, перабольшвае праблемы. Страх – рэальнасць нашага жыцця. Нават Павел баяўся, калі нёс служэнне ў Карынфе. Давід, калі ўцякаў ад Саула. Ён пісаў у адным з псальмаў: «Калі страх агартае мяне, я надзею кладу на цябе». І вось мне на ўспамін прыходзіць адна жанчына на імя Рут, маавіцянка, удава. Яна пайшла ў Віфлеем за сваёй свякрухай. Яна пакінула сваю радзіму і пайшла да чужога народа. У страхе яна шукала Господа. Ваос, яе будучы муж, скажа пра яе так: «Ты прыйшла да Бога Господа Ізраіля, каб супакоіцца пад яго крыламі». Страшна? Пад крыламі Бога ты у бяспечнасці. А што рабіць з нявызначанасцю? Жыццё непрадказальнае. Цяжкасці ўрываюцца, змяняюць планы. Менахіму Бегіну прыйшлося пакінуць пост прэм'ер-міністра Ізраілю, калі памерла жонка. Ён сказаў, што ў такім маральным стане не здольны кіраваць дзяржавай. А Луку Мікалаевича Дзекуцьмалея нявызначанасць не спыніла. У 1941 годзе яго жонку з дзецьмі савецкая ўлада адправіла ў Казахстан, а ён да 44-га працягваў служыць пастарам і сустрэўся з сям'ёй толькі ў 46-м. Бог большы за ўсякія калі. Прыгадваю адну біблейскую гераіню, яе імя Ганна. Яна была каханай жонкай, але бяздзетнай. У Ізраілі гэта ганьба. Яе адзінота і нявызначанасць прыгняталі, выклікалі слёзы, смутак і боль. Стары запавет заве яе стан скрухай душы. Але яна малілася Богу так: «Калі ты не забудзеш рабы тваёй і дасі рабе тваё дзіця мужчынскага полу, дык я аддам яго Господу на ўсе дні жыцця яго». Прасцей кажучы, Господзе, дай мне, каб я аддала табе. Вельмі часта нявызначанасць – магчымасць уславіць Бога і яшчэ больш паслужыць Яму. Няпэўна? Бяры у Бога і вяртай Яму. Што ж рабіць з няякасным жыццём? Магчыма, яго можна параўнаць з пустымі рукамі. Менавіта так глядзела на сябе адна біблейская жанчына на імя Наімінь. У мяне быў дастатак, а потым усё змянілася. Муж памёр, 2 сына памёрлі,
унукаў няма, засталіся толькі нявесткі. Яна казала: «Паглядзіце на мае рукі, яны пустыя». Так бывае. Можна пазбавіцца матэрыяльнага дастатку, страціць людзей, але Бог, у якога мы верым, жывы і моцны. Прайшло не так шмат часу, усё змянілася. Паслухайце. «І казалі жанчыны Наіміне: Дабраславённы Гасподзь, што Ён не пакінуў цябе сёння без нашчадка, і няхай славіцца імя Яго ў Ізраілі. Ён будзе радасцю і кармільцам у старасці тваёй, бо Яго нарадзіла нявестка твая, якая любіць цябе, якая табе лепей за 7 сыноў. І ўзяла Наімень дзіця гэта і насіла яго ў абдымках сваіх, і была яму за няньку». Няякаснае жыццё? Бог напаўняе пустыя рукі. Бог ёсць дух, у Бога няма межаў. Бог ёсць любоў, Бог шукае шляхі, каб выратаваць нас. Паслушэнства Богу – самы важны конкурс і самы вялікі поспех. А таму сённяшняя гутарка не пра нас, а пра Яго. Страшна? Пад Яго крылы. Няпэўна? Бяры ў Яго і аддавай Яму. Няякаснае жыццё Господ напаўняе рукі. І няхай Ён будзе ўсё і ва ўсім для вашага сэрца. Слышишь ли ты голос Божий, нежно для тебя звучит? У двери стоит прохожий, слушай, что он говорит. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к Нему, тебя Он ждет. О, приди к Нему скорее, сердца дверь открой сильнее, мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши. Зов любви Его ты слышишь, Он зовет тебя, мой брат, только им одним ты дышишь, только им одним богат. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к Нему, тебя Он ждет. О, приди к Нему скорее, сердца дверь открой сильнее, мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог. Ничего, что ты споткнулся, встань, иди к Нему опять. Может, ты уж пошатнулся, может, Он тебя поднять. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к Нему, тебя Он ждет. О, приди к Нему скорее, сердца дверь открой сильнее, мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши.